Магілёў рыхтуюцца да анімаёўкі. Напрыканцы месяца з 27 па 30 кастрычніка абласны цэнтр прымае 19-й міжнародны фестываль анімацыйных фільмаў «Анімаёўка-2016». У межах фестываля будуць праходзіць паказы, творчыя сустрэчы з артыстамі і аніматарамі ў Магілёве, Бабруйску і іншых гарадах вобласці. Плануецца, што ўдзел анімаёўцы прымуць 45 краін свету, сярод іх Аўстрыя, Вялікабрытанія, Бразілія, Кітай, ЗША, Швейцарія, Японія. Упершыню ў конкурсе заяўлены фільмы з Венесуэлы, Кіпра, Македоніі, Фінляндыі і Харватыі. Дарэчы, адкрыццё фестываля прымеркавана міжнароднага дня анімацыі 28 кастрычніка. Па выніках конкурснай праграмы анімаёўкі адабрана 103 анімацыйных фільма. Паралельна з конкурснымі праглядамі рэжысёры-аніматары правядуць майстар-класы.